Дзень добрый, панове. Вось скажите, ці задумываліся вы калі-небудзь, як выглядаюць мясціны, дзе нараджаюцца нацыянальныя героі? Вось і я задумаўся. Думаю, ну што ж там цікава такога? Ну, ці то, можа, паветра нейкае іншае, ці краявіды нейкія адметныя. Думаю, ну што ж там такога незвычайнага? І вось я на малой радзіме нашага з вамі нацыянальнага героя Тадэуша Рэйтана. Вёска Грушаўка, Ляхавіцкі раён, Брэсцкая вобласць, Рэспубліка Беларусь. Упершыню, як як маёнтак, Грушаўка згадваецца ў 16 стагоддзі і належала яна тады нашай каралеве Барбары Радзівіл. Усім вядома, што Барбара была вельмі ж прыгожая жанчына, але яшчэ Бог яе надарыў вельмі такім добрым, чулівым характарам. І калі яна магла каму-небудзь дапамагчы, яна абавязкова дапамагала. Вось так атрымалася і з Грушаўкай. Яна падаравала яе свайму васалу Міхасю Залескаму, сказаўшы пры гэтым: «Бяры, Міхась, табе, відаць, гэтая Грушаўка больш патрэбная, чым мне». І, відаць, нешта як бы прачувала, таму што ў тым жа годзе яна і памёрла. Міхась Залескі уладарыў у Грушаўцы да 1567 году. А калі ён памёр, дык кароль Рэчы Паспалітай Жыгімонт Аўгуст II ізноў жа падараваў Грушаўку шляхцічу гэтаму. Касюясь, конюшину, Касюясь, конюшину, Касюясь. О, шлягер! Падараваў яго шляхцічу па прозвішчу Шлягер. А вось пасля смерці Шлягера Грушаўка ізноў перайшла да Радзівілаў. Так, патрабуюцца працоўныя па збору трускалак. О, куды? У Афрыку. Ну, гэта так пішуць цяпер, сёння. А вось раней у тых старых газетах, у старых газетах пісалі па-іншаму. Патрабуюцца працоўныя па збору груш, ананас, банан, памідораў, гуркоў, мёду у Вялікае княства Літоўскае. Цяпер шмат якія хлапцы, дзяўчаты мараць з'ехаць у нейкую там краіну еўразвязу, атрымаць там працу, і калі ў каго так атрымаецца, дык застацца там і наогул назаўсёды. А раней усё адбывалася, міграцыя праходзіла з дакладнасцю да наадварот. Ехалі адтуль з еўразвязу да нас, сюды, у Вялікае княства Літоўскае. Тут они працавалі, зараблялі грошы, набывалі сабе маёнткі, мянялі веравызнанне, жаніліся на нашых паненках.
А дзетак сваіх, дарэчы, вучылі размаўляць па-беларуску, каб можна было адразу сказаць, што мы тутэйшыя. Вось тое самае здарылася і з Марцінам Рэйтанам. Марцін Рэйтан пераехаў у Вялікае княства Літоўскае на пачатку 17 стагоддзя. Кажуць, пераехаў он сюды не то з Прусіі, ці то са Швецыі, а за верную службу кароль Рэчы Паспалітай Ян Казімір нават падараваў яму маёнтак Бяроза, што на Полаччыне. А вось Грушаўку ён набыў сам за свае ўласныя грошы у Радзівілаў. Вільня, панове, не адразу будавалася. Вось так і Рэйтаны, прыехаўшы ў Грушаўку, яны пабудавалі сабе вось гэты дамок абарончага тыпу. А было гэта недзе ў 1600 ці то 57, ці то 56 годзе. І вось стаіць гэты дом амаль ужо 300 гадоў. Кажу, што на метр ён аж у зямлю ўрос. Але стаіць і як добра, і як хораша. О, як умелі будаваць. Спадзяюся, што сярод вашых знаёмых ёсць такія людзі, пра якіх кажуць, да чаго б не дакрануўся, ўсё пераўтварае ў золата. Яшчэ пра іх кажуць, што грошы як бы з паветра робяць. Вось такім быў наступны ўладар Грушаўкі, наваградскі падкаморы Дамінік Рэйтан. Акрамя сталай службы, у яго быў маёнтак на Полаччыне, 300 хат у Мазырскім павеце, пажыццёвая маёмасць ад княгіні Радзівіл на Рубяжэвічах. Яна яму падаравала гэта за пару слушных парад. І самае цікавае, што да ўсяго гэтага свайго багатства ён ставіўся крышку так абыякава. І калі ў Дамініка згарэў вось гэты вось маленькі такі, малесенькі такі хлеўчык, у якім захоўвалася прадукцыя спіртусовага заводу, то ён адзіны ў доме быў, хто аднёсся да гэта так спакойненька, сказаўшы: ну вось, нарэшце мне не пашанцавала. Відаць, пан Бог пра мяне яшчэ не забыўся. Шанцавала Дамініку і ў сямейным жыцці. Яго жонка Тэрэза Валатковіч нарадзіла яму 8 дзетак, 3 дачок і 5 сынкоў. Дачушкі, кажуць, былі прыгожыя, як адна. Сыны былі разумныя такія, спрытныя хлопцы. Ну, адным словам, любы бацька пазайздросціў бы Дамініку. І толькі адзін сыну выдзяляўся сярод астатніх. У школе ён вучыўся так, сярэдне. І толькі адзіным, чым ён адрозніваўся ад усіх навучэнцаў школы езуітаў, гэта узорнымі паводзінамі. Але аднойчы Тадэуш здзівіў усіх. Падчас размовы сярод хлапцоў адзін з навучэнцаў пачаў апраўдваць свайго продка, які, як бы так кажа, пад ціскам пайшоў на змову з ворагам. І Тадэуша гэта настолькі ўразіла, што ён узяў і пабіў гэтага хлапца. Аб гэтай падзеі стала вядома ва ўсім калегіуме.
І сам рэктар падышоў да Тадэуша і сказаў, каб той папрасіў прабачэння ў пакрыўджанага. Але Рэйтан адмовіўся. Ён адмовіўся прасіць прабачэння і пасля таго, як яго высеклі розгамі. Ён адмовіўся прасіць прабачэння і пасля таго, як яго пасадзілі на 4 тыдні ў каталажку. Ён сказаў: «Здрада, як яе не назаві, яна заўсёды застаецца здрадай, і ёй апраўдання няма». Дарэчы, вызваліў з гэтай каталажкі Тадэуша бацька пакрыўджанага хлопчыка. Відаць, ён знаў, што дзед яго зрабіў неправільны ўчынак. Гістарычная даведка, інфармацыя да роздуму. Тадэуш Рэйтан, палітычны дзеяч Рэчы Паспалітай, нарадзіўся ў 1742 годзе ў Грушаўцы ў шляхетнай сям'і. Адукацыя, піярская школа і калегіум Нобеліум у Варшаве. Служыў у войску. Пасол Навагрудскага павету на сойму 1773-75 гадоў. Рашуча супрацьстаяў анексіі зямель дзяржавы. Намагаўся перашкодзіць утварэнню на сойме канфедэрацыі, якая простай большасцю галасоў магла зацвердзіць падзел Рэчы Паспалітай. Пасля няўдалай спробы страціў розум і быў вывезены братамі ў Грушаўку. Ва ўзросце 38 гадоў скончыў жыццё самагубствам. Пасля смерці стаў нацыянальным героем. 4гадовы сойм 1788-92 года абвясціў Рэйтана вартым нацыянальнай жалобы, а яго дзеянні узорам для пераймання. Услаўлены ў шматлікіх мастацкіх творах, у тым ліку ў паэм Міцкевіча «Пан Тадэуш». Імпульсіўны, самаадданы, шчыры, без усялякіх чутак, сапраўдны герой. Той сойм, на якім збіраліся дзяліць нашу краіну, адбыўся ў 1793 годзе. 3 краіны – Прусія, Аўстрыя і Расея – думалі, што ўсё абыдзецца ціха і спакойна, таму што паловы шляхта ўжо была падкуплена. Але на сойм прыехалі 3 нашыя беларускія паслы на чале з Тадэушам Рэйтанам. Тадэуш Рэйтан спачатку пачаў ціснуць на тое, што сойм праходзіць са шматлікімі парушэннямі, хацеў сойм сарваць. Тады Тадэуша пачалі угаворваць. Калі гэта не ўдалося, Тадэуша паспрабавалі падкупіць грашыма, як і астатніх шляхцічаў, але і гэта было марна. І тады канфедэрацкі суд вынес рашэнне пазбавіць Тадэуша маёмасці, гонару і выслаць з радзімы. Але ўсё было марна. Тадэуш Рэйтан стаяў на сваім, і калі ён выкарыстаў усе магчымыя і немагчымыя аргументы, то ён у адчаі разарваў на сабе сарочку, лёг перад дзвярыма і сказаў: «Тапчыце мяне, рэжце мяне, але толькі не чапайце бацькаўшчыну». Але гэты гераічны ўчынак Тадэуша Рэйтана не выратаваў нашу краіну ад захопу. Але за гэта яго пачалі паважаць нават ворагі. Так прускі генерал арганізаваў яму ахову. А расейскі генерал Бібікаў сказаў, што ўсе польскія афіцэры перад Тадэушам Рэйтанам павінны зняць свае ўзнагароды, таму што Тадэуш Рэйтан – гэта адзіны сын сваёй бацькаўшчыны. Але Тадэушу гэта было ўсё роўна. Ад душэўных перажыванняў у яго пачаліся галаўныя болі. Ён перастаў спаць. Тады браты яго забралі і перавезлі ў Грушаўку і пасялілі вось у гэтым доме, які пабудаваў яшчэ яго продак. І вось аднойчы, вось праз гэтае акно, дом зараз урос у зямлю, акно раней было значна вышэй. І вось праз гэтае акно ён убачыў, што па яго падворку ходзяць расейскія афіцэры. Гэта яго настолькі ўразіла, што ён разбіў шыбу, схапіў кавалак шкла і разрэзаў сабе вантробы. Праз 2 тыдні пасля цяжкіх пакутаў Тадэуш сканаў. Пахавалі Тадэуша Рэйтана як самагубцу
па-за могілкамі. У сярэдзіне 19 стагоддзя тагачасны ўладальнік Грушаўкі Стэфан Рэйтан побач з домам паставіў бюст свайму знакамітаму родзічу. Пазней гэты бюст быў перавезены ў Кракаўскі музей. У 1939 годзе зноў жа на тым самым месцы быў пастаўлены бюст Тадэушу Рэйтану, але той бюст быў зруйнаваны падчас Другой сусветнай вайны. На доўгі час пра Тадэуша Рэйтана усе забыліся. І толькі ў 1994 годзе, дзякуючы польскаму таварыству, побач з капліцай быў пастаўлены вось гэты памятны знак на польскай і беларускай мове. Усімі каталікамі свету Тадэуш Рэйтан лічыцца вартым жалю народа. І вось каталікі, якія едуць сюды, каб пакланіцца тым мясцінам, дзе упершыню убачыў свет, даязджаюць толькі да Ляхавіч, а з Ляхавіч 5 кіламетраў крочаць пешша да вёскі Грушаўка. Зараз я знаходжуся на ляхавіцкіх могілках. Вось тут раней хавалі род Рэйтанаў. Вось што мне пра гэты род распавёў мясцовы жыхар Міхась Тур'янскі. Пасля заўчастага вар'яцтва Тадэуша Рэйтана да ўлады ў Грушаўкі прыходзіць Міхайл Рэйтан, той ж яго малодшы брат. Вот ён тут пахованы. У Міхайла Рэйтана было двое дзетак. Дачка Ганна і сын Дамінік. Дамінік Рэйтан яму шанцавала. Лёс ягонага дзядзькі, барацьбіка за некую незалежнасць, велікакняства, супраць падзелаў, не адбіўся на яго лёсе, на яго кар'еры. Дамініку Рэйтану удалося выслужыцца да палкоўніка цэсарскай харугвы ў Варшаве пры Канстанціне Цэсарэвічы. Вольны час, пасля выхаду ў адстаўку, ён займаўся паэтычным вершаваннем, пісаў вершы, дружыў з паслом Францыі пры Кацярыне II у Расіі маркізам Дэлінам. Маркіз Дэлін у сваіх успамінах прыгадваў, што ніхто так добра не прыжываецца на Літве, як Лаўр. Тым самым ён выказваў падзяку таленту мясцовых жыхароў. Напрыканцы 19 стагоддзя у Грушаўку прыехаў новы гаспадар, унук Тадэуша Юзаф Рэйтан. А прыехаў ён сюды разам са сваёю маладою жонкаю Алінай. Спачатку яны жылі ў старым цагляным доме, які яшчэ пабудаваў бацька Тадэуша Дамінік. Але Юзаф быў такі своеасаблівы чалавек, і ён палічыў, што жыць у драўляным доме больш карысна для здароўя. І, зруйнаваўшы стары дом, на тых жа падмурках пабудаваў новы драўляны ў стылі мадэрну. Вось так ён выглядаў раней. А вось так ён выглядае зараз. Побач з домам Юзафам Рэйтанам быў закладзены парк, а таксама пабудаваны новыя стайні, бровар, паравы млын. Акрамя таго, пашырана штучнае возера і прасвідраваны артэзіянскія калодзешы. У новы дом, які, дарэчы, быў электрафікаваны, Юзаф перавёз вялікую бібліятэку і архіў Рэйтанаў,
Адзін з пакояў прыстасаваў пад карцінную галерэю, дзе сярод фамільных партрэтаў знаходзіўся і партрэт Тадэуша Касцюшкі. Пасля няшчаснага выпадку, калі Аліна ўпала з каня, у яе не магло быць дзяцей. Пасля такога суровага прыгавору шмат у каго апускаюцца рукі, але Аліна была не з такіх. Яна ўзяла на выхаванне сірот, дзяўчынак, і выхоўвала іх вось у гэтым доме. Кажуць, што за сваё жыццё Юзаф і Аліна выхавалі 15 дзяўчынак. Хлапцоў яны чамусьці не бралі. Гавораць, што хлапцы пужалі Рэйтанаў сваёю непаслухмянасцю. Сядзібу Юзефа і Аліны называлі вілай таварнай, таму што тут не толькі яны жылі, але яшчэ і вялі добрую гаспадарку. Так вось гэтыя стайні захаваліся нашмат лепш, чым сам дом. І да гэтага часу яны выкарыстоўваюцца па прызначэнню. Памёр Юзаф Рэйтан у 1910 годзе і быў пахаваны ў Ляхавічах, але праз пэўны час яго прах перавезлі вось у гэтую капліцу, якую пабудаваў на пачатку 20 стагоддзя сын сястры Юзафа Тоні Грабоўскі. Дойліды сцвярджаюць, што ўваход у капліцу нагадвае ўваход у касцёл Святой Кацярыны, што праве да Кракава, але збіраюся. Гэтая капліца будавалася не толькі як пахавальня, але яшчэ як і касцёл. Мясцовыя жыхары яго так і называлі касцёлак. Тут раней вісеў звон, раней тут вяліся набажэнствы. Дарэчы, панове, я ж вам так і не распавёў, чаму ж гэтая вёска завецца Грушаўка. Уся справа ў тым, што раней вёска звалася Грошаўка. А ўсё таму, што той пан, які набыў гэтую вёску, набыў яе, за грашы там, за грош. І так назваў яе Грошаўка. Але наступным панам гэтая назва падалася нейкая такая, непаэтычная. І яны вырашылі перайменаваць яе ў Грушаўка. А я, адпраўляючыся ў сваё наступнае падарожжа, хачу пакланіцца
гэтым мясцінам, дзе нараджаюцца нацыянальныя героі, якія не прадаюць сваю айчыну. Да пабачэння!